Парижскую мирную дамову 18 сакавіка 1921 года чуў кожны беларус. Прынамсі, на школьных уроках гісторыі. Але ні на уроках у школе, ні ў падручніках савецкіх ці лукашэнкавых не распавядаецца шмат нюансаў. Напрыклад, а хто перамог у той вайне бальшавіцка-польскай, якая закончылася рыжскім мірам? Чаму мірныя перамовы, якія пачаліся восенню 1920 года, працягваліся больш чым паўгода? Чаму, хоць гаворка ішла пра Беларусь, пра Украіну, не была запрошаная дэлегацыя беларуская ні БНР, ні БССР? Пра абставіны, пра значэнне рыжскага міру для нашай краіны пагаворым са спецыялістам-гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук Андрэем Чарнякевічам. Андрей, польска-бальшавіцкая вайна вялася ў 1919-1920 годах. Хто яе распачаў і хто перамог гэтай вайне? Самае цікавае, што да сённяшняга дня вядуцца спрэчкі, калі яна пачалася і на кім ляжыць віна. Можна сказаць, што гэта вайна не абвешчаная. Фармальна рэгулярныя дзеянні пачаліся ў сярэдзіне канцы лютага 19 года, дзесьці ў раёне сучаснага Слоніма, рэкі Зільвянкі. Але за пачатак польска-савецкай вайны можна лічыць таксама узброены канфлікт, які быў звязаны з Вільняй. Яшчэ ў студзені 19 года, калі бальшавіцкія часткі спрабавалі заняць горад, а атрады так званай польскай самаабароны яго абаранялі. Таму сёння ў гістарыяграфіі сустракаецца яшчэ такая дата. Але калі ўзгадаць, што яшчэ ў 18 годзе быў узброены канфлікт паміж першым польскім корпусам, пачаткі, карані гэтай вайны адыходзяць яшчэ на год. То бок перадумова такі ўступ. Але наконт пераможцы, памятаю савецкія падручнікі, напісана пра наступленне Тухачэўскага, наступленне на Варшаву, але няма пераможцы. Хто перамог у гэтай вайне? Таксама пытанне вельмі цяжкае. Відавочна, што савецкі бок, дамаўляючыся з Польшай, суступаючы тэрыторыі Украіны, Беларусі, назваць яго пераможцам ніяк не можна было. Падпісваючы бальшавікі гэтую дамову, яны фактычна прызнавалі сваю паразу. Але сам факт падпісання дамовы это быў дыпламатычная перамога бальшавікоў. З іншага боку, тое ж можна сказаць і пра Варшаву, таму што Польша атрымала ўсходнюю мяжу, атрымала зноў жа нейкія кампенсацыі, але трывалым гэты мір цяжка назваць. То есть таксама у вас есть сумненні наконт акрэслення пераможцы? Відавочна, што больш да гэтага падпадае, канешне, Польша. Конечно, взяла такую тэрыторыю з мільёнамі жыхароў, дзесяткамі мільёнаў. Праблема ў тым, што вызначэнне пераможцы у такім доўгатэрміновым часе яно патрабуе акрэслення акрамя ўласнай мяжы яшчэ і іншыя фактары. А ў выніку рыжскай дамовы Польша не атрымала галоўнага унутранай стабільнасці. У пачатку 1919 года паміж савецкай Расіяй і адроджанай польскай дзяржавай выбухнула вайна, якая працягвалася да восені 1920 года. Лёсы вайны былі пераменлівыя. У 1919 годзе мела перавагу і наступала Польша. Аднак сітуацыя пачала змяняцца на карысць бальшавікоў пасля таго, як яны ў траўні 1920 года сканцэнтравалі на польскім фронце значныя сілы і перайшлі ў генеральны наступ. Найбольш драматычныя падзеі разгарнуліся ў жніўні 1920 года, калі чырвоная конніца выйшла да прадмесцяў Варшавы. Аднак адбыўся гэтак званы цуд над Віслай, а менавіта эфектыўны контрудар польскай арміі, які пераламаў ход вайны. Чырвоныя войскі пачалі адкочвацца назад, а палякі зноў занялі значную частку Украіны і Беларусі. У сітуацыі агульнай польскай перавагі 12 кастрычніка 1920 года было заключана перамір'е і распачаліся польска-расійскія мірныя перамовы ў Рызе.
Чаму у перамовах у Рызе брала ўдзел дэлегацыя савецкай Украіны, а дэлегацыі савецкай Беларусі не было? Это вельмі цікава. Пачатак перамоваў польска-савецкіх кладзецца на жнівень 2020 года, яшчэ ў Менску. І тады гэта бальшавікі дыктавалі. Это было звязана з тым, што адбывалася на фронце. Ну, але палякі да апошняга не хацелі прызнаваць, власна, паўнамоцтва савецкай украінскай дэлегацыі. Гэта было адно з пытанняў, якое перакладывалі. Калі ж ужо абодва бакі сустрэліся ў Рызе у верасні 2020 года, сітуацыя на фронце была зусім іншая, палякі наступалі, але дзіўным трафам менавіта польскі бок згадзіўся, каб гэтым разам удзельнічалі савецкая украінская і савецкая расійская дэлегацыя. То бок, прызнаючы паўнамоцтва савецкай Украіны, тым самым удзельнікі польскі бок перакрэсліваў польска-украінскую дамову. І вось гэта вельмі цікавы момант. Але нас цікавіць, чаму БССР не было? Ні БНР, ні БССР, хаця хацелі і тыя браць удзел. Вось таму, што не было папярэдніх дамоваў. Тая дамова, якая існавала паміж беларусамі і Польшай, падпісана на весну 2020 года, фактычна не прызнавала суверэннасць БНР. Гэта была дамова на умовах культурнай аўтаноміі. І таму палякі не пагаджаліся саступаць ні на крок, а бальшавікі не рабілі нагоду. У іх на гэты конт былі свае погляды, і на гэты выпадак чакала дэлегацыя Савецкай Беларусі на всякі выпадак. Яны чакалі, як будуць адбывацца падзеі і на фронце, і ў ўласным дыпламатычных кулуарах. Ужо ў першы год польска-савецкай вайны бакі спрабавалі дамовіцца. Ад ліпеня да снежня 1919 года веліся перамовы і ваенныя дзеянні перапыніліся, што дазволіла бальшавікам кінуць усе сілы супраць белай арміі Дзянікіна. Яшчэ адна няўдалая спроба дамовіцца аб міры адбылася ў Менску ў жніўні 1920 года у разгар бітвы за Варшаву. Аднак толькі пасля перамір'я 12 кастрычніка 1920 года пачаліся рэальныя перамовы, якія закончыліся рыжскім мірам 18 сакавіка 1921 года. Па яго умовах да Польскай рэспублікі адыходзілі тэрыторыі заходняй Украіны і заходняй Беларусі з насельніцтвам каля 14 мільёнаў чалавек, у большасці украінцаў і беларусаў. Савецкая Расія мела выплаціць Польшы 30 мільёнаў рублёў золатам, перадаць 300 паравозаў, блізка 9 тысяч вагонаў, вярнуць усе матэрыяльна-культурныя каштоўнасці, вывезеныя з Польшы пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе. Вярнуць усе польскія капіталы і ўклады ў расійскіх банках. Польша прызнавала савецкую Украіну, савецкую Беларусь і прадстаўляла украінцам і беларусам на сваёй тэрыторыі моўныя і культурныя правы. Бакі ўзаемна гарантавалі неўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы і абавязаліся не дапускаць знаходжання на сваёй тэрыторыі арганізацый і сілаў варожых другому боку. Гэты факт няўдзелу дэлегацыі БССР у перамовах аб БССР, аб тэрыторыі БССР, з'яўляецца доказам таго, што гэта была псевдадзяржава, это не была рэальная дзяржава. Ну, безумоўна, гэта не проста доказ, гэта фактычная палітыка лімітрофаў, палітыка па выкарыстанню фактара нацыянальных меншасцяў, нацыянальнай дзяржаўнасці ў сваіх інтарэсаў. Вот такія, на вашу думку, у этой мірнай дамове рыжскай палажэнні галоўныя. Ну, тое, што беларусы апынуліся падзелены на две часткі, што гэтая мяжа фактычна прайшлася па сярэдзіне этнічнай Беларусі. І частка аказалася ў межах савецкай дзяржавы, а частка ў межах Польшы. І ці былі нейкія умовы пільнавання інтарэсаў беларусаў па тым баку і па гэтым баку мяжы, ці пра гэта ўвогуле была гаворка? Ну, фактычна пра гэта гаворкі не было, але былі пэўныя дыпламатычныя нюансы, якія гэта прадугледжвалі. Што тычыцца Польшы, гэта былі нюансы звязаныя яшчэ з парыжскай канферэнцыяй, дзе абгаворваліся правы нацыянальных меншасцяў. Што тычыцца савецкай Расіі, то зноў жа дзе-недзе сустракалася ўзгадка нават у прэлімінарнай дамове, што Польша межуе не з Расіяй, а з Украінай і Беларусю. Добра, а вот скажыце, чаму
лінія мяжы была менавіта такой? Чаму яна прайшла тут? Ці магла прайсці ў якім іншым месцы? Баюся, што адназначнага пытання, адказу на гэта пытанне няма. Там, дзе яна прайшла, мы бачым пэўныя паралелі з лініяй старых нямецкіх акопаў, нават з мяжой другога падзела Рэчы Паспалітай. То бок гэта дзесьці вельмі блізка. Але тлумачэнне, чаму менавіта па гэтай лініі, гэта было вынікам адразу некалькіх фактараў. Першае, тое, што адбывалася на фронце, польскія войскі весь час наступалі. І была пагроза, што яшчэ трошкі і фактычна ўжо дамаўляцца будзе няма пра што ўжо. Насамрэч, палякі занялі чарговы раз Менск. Па-другое, і тут, мне здаецца, зноў жа, гэта быў наўмысны крок савецкай дыпламатыі. Яны спрабавалі выкарыстаць перамовы такім чынам, каб можна прапанаваць з палякам такога траянскага коня, аддаючы частку Беларусі Польшы, фактычна надавалі ім уже загадзя вялікія праблемы. Расія захавала сваё права быць абаронцам і выступаць у наступныя гады у якасці прадстаўніка інтарэсаў заходняй Украіны, заходняй Беларусі. Што яна і выкарыстала? У 1939 годзе. Так, гэта палітыка неокаланалізму такога. Хачу спытаць вас як спецыяліста, таму што мне даводзілася чытаць, а не ведаю, наколькі гэта фактычнаму стану рэчы адпавядае, што бальшавікі былі гатовыя аддаць палякам нашмат больш тэрыторыі на ўсходзе. Гэта вядомы гістарычны анекдот, ён гуляе. Анекдот, так? Гэта, так скажем, такое упрошчанне бачання, таму што у нейкі момант, калі перамовы забуксавалі, яны з такіх адкрытак перайшлі ў кулуарную форму, пачалі дамаўляцца толькі кіраўнікі Домскі і Ёфы. І падчас гэтых, па вялікаму рахунку, закрытых дамоваў стала пытанне, што там трэба зрабіць і Польша, і Расія, каб прыпыніць, бо вайна ўвесь час шла. І тады менавіта быццам бы савецкі бок прапанаваў, што мы згодны саступіць, сысці з усей тэрыторыі спрэчнай Беларусі і аддаць яе Польшчы. Але, самае цікавае, што але гэта азначала, зноў жа, правядзенне плебісцыту, а Польша, як мінімум, мела такія спрэчныя пытанні яшчэ на захадзе, і з Нямецчыны, і з Чэхаславакіі і так далей. І ўсходняй Прусіі таксама. І палякі зразумелі, што гэта, прынамсі, той часткі польскага эстаблішмента, які вёў рэй у гэтай дэлегацыі, трэба памятаць, што ён таксама быў неаднародны, гэта польскія эліты палітычныя, яны былі не зацікаўлены. Чым нанеслі вялікі удар па стратэгіі таго ж Пілсудскага. Федэрацыйнай і ягонай галоўнай ідэя збудаваць мур з гэтых нацыянальных дзяржаў і адсунуць мяжу з Расіі як можна далей на ўсход. Я чытаў у польскіх гісторыкаў, што дэлегацыі дамінавалі эндэкі. І яны мелі канцэпцыю монаэтнічнай Польшы. І взялі столькі, сколькі спадзяваліся асіміляваць. У выніку аказаліся, што взялі ўсё роўна больш, і асіміляваць не атрымалася. Але, безумоўна, сыходзілі з магчымасці гэта суадносіны польскага і непольскага насельніцтва. Толькі што гэта мяжа, якая умоўна эндэцкая і федэралістычная, па вялікаму рахунку, калі параўноўваць, яна не вельмі адрознівалася. Галоўная канцэпцыя была у тым, каб стварыць побач з Польшчай некалькі федэратыўных дзяржаў, не толькі Беларусь, гэта і Літва, і Украіна. І тут быў нанесены канкрэтны удар па канцэпцыі Пілсудскага. Прычым, як я ўжо сказаў, першаснае гэта калі адмовілі ўдзел Украіне Петлюру. Це была здрада інтарэсаў польска-украінскага супрацоўніцтва. Беларусы пытанне само ў сябе для Польшы не грала такога істотнага значэння. Умовы рыжскага пагаднення выклікалі вельмі негатыўную рэакцыю беларусаў ад камуністаў да нацыяналістаў. Урад БНР у адозве ўсяму культурнаму свету назваў рыжскую дамову кашмарнай насмешкай над дэмакратыяй і яе ідэаламі. Так званы урад БССР маўчаў. Але рэзка супраць выказаліся выбітныя літаратары Янка Купала, Якуб Колас, Владзімір Дубоўка. Найбольш голасна прагучаў верш Алеся Дудара «Пасеклі край наш», за што паэт пазней паплаціўся жыццём. Пасеклі край наш папалам,
каб панскай вытаргаваць ласкі. Вось гэта вам, а гэта нам. Няма сумлення ў душах рабскіх. Распаўся б камень ад жальбы, калі б ён знаў, як торг над намі вядуць маскоўскія рабы з велікапольскімі панамі. Рыжская мірная дамова 1921 года важны гістарычны урок і актуальны сёння для беларусаў. Бо былі беларусы-патрыёты-камуністы, якія спадзяваліся, што свабоду Беларусі прынясе бальшавіцкая Расія. Іншыя патрыёты спадзяваліся на падтрымку незалежнасці Беларусі з боку адроджанай польскай дзяржавы, краіны, якая сама 200 гадоў была фактычна пад акупацыяй. Але аказалася, што могуць быць спрыяльныя міжнародныя абставіны, могуць быць неспрыяльныя, але ў міжнародных адносінах няма сяброў, а ёсць нацыянальныя інтарэсы. І тое, што беларусы засвоілі гэты урок, менавіта тое, што кожны народ сваю свабоду здабывае сам, засведчылі апошнія падзеі лета-восені 2020 года.